солнышко будем рисовать? А каким цветом у нас солнышко будет? Желтое. Злата, як большасць дзяцей, вельмі любіць маляваць, а па тым, як дзяўчынка разважае, відаць, што яна хутка развіваецца. Ну давай мне куклу. Так, сколько она стоит? Семь, 9, 1, 2. Фізічна Злата таксама дасць фору сваім аднагодкам. Высокая, моцная, як бацька, азначае маці Вольга. Але з нядаўніх часоў усё пачало змяняцца. Ребенок ни с того ни с чего, когда вот мы сняли зимнюю обувь, стала прихрамывать, спотыкаться очень часто. И мы с мужем решили, что нужно отвезти ребенка, ну, для начала решили к хирургам. Думали, может, что-то по их части. Хирурги сделали нам снимок тазобедренного сустава, сказали, что все в порядке. І нас перенаправили к неврологам. Менавіта з гэтага моманту ўсё і пачалося. Злату шпіталізавалі, правялі пільнае абследаванне. І тут, як гром сярод яснага неба, пухліна галаўнога мозгу. Было прынята рашэнне накіраваць дзяўчынку для ўдакладнення дыягназу ў Бараўляны. Нам там сделали МРТ головного мозга. И там уже, конечно, точно был выставлен диагноз. Это диффузная глиома ствола головного мозга. В шоке были все. Першае назначэнне – 30 сеансаў прамянёвай тэрапіі. Пасля іх Злаце стала значна лепш. Знікла кульгавасць, аднавілася маторыка, выраўнялася ўсмешка. Дзяўчынка пачала па-ранейшым весці актыўны лад жыцця. Але ўрачы не ўтойвалі, патрэбна аперацыя, якую ў нашай краіне, на жаль, не робяць. Бацькі не здаюцца. На нашу просьбу откликнулись доктора из Стамбула. Это Турция. Изначально был выставлен счет 30 тысяч долларов, но потом при более подробном отчете нам сделали скидку в 3000 долларов. То есть на данный момент нам нужно собрать 27 тысяч долларов. Урачы з Турцыі даюць нядрэнны прагноз. Як мінімум, аперацыі і дадатковыя працэдуры дапамогуць увайсці ў стадыю рэмісіі і спыніць рост пухліны. Вольга верыць, свет поўны добрых людзей. Ім удасца сабраць патрэбную суму. І доўгачаканая Злата будзе яшчэ доўга, невысоніка, якой яна так умела намалявала, прыносіць радасць бацькам і саграваць іх сваёй любоўю.